У Беларусі нейкія жудасныя паказчыкі па алкагалёвай смяротнасці. Калі хочаце, паглядзіце размову з доктарам Пекерэнем на нашым асноўным канале «Жыццё Маліна». Як так атрымалася? Што з намі не так? Ці ёсць тут гістарычныя падставы? Ці маюць беларусы нейкі там зламаны ген або выключную схільнасць да залежнасцяў? Мы канал «Загляне сонца». Наш гістарычны рэдактар правёў вялікую працу і якасна апісаў беларускі алкагольны Чарнобыль. Хутенька хочется адзначыць, што наш канал падтрымлівае больш за 300 чалавекаў, 340 на сённяшні момант. Беларусы суб'ектны, ім не патрэбна нехта зверху, каб прымаць самастойныя рашэнні і калектыўныя рашэнні. Застаецца гэта ўсё толькі маштабаваць. Калі таксама хочаце распаўсюджваць беларускі гонар, можна далучыцца да каманды нашых супорцераў. Усе адмысловыя спасылкі ў апісанні відоса. Давайце беларусіць разам цяпер яшчэ і такім чынам. Ну і давайце глядзець гэты відос далей. Тут і цяпер мы не маем ніякай афіцыйнай сацыялогіі, але яшчэ некалькі гадоў таму Беларусь лічылася адным з сусветных лідараў у разнастайных там алкагольных рэйтынгаў. Такие беды, как наркомания, не наше изобретение, алкоголизм наше. Мы с русскими тут от одного древа растем. Побач, зразумела, нашыя карыша па Рэчы Паспалітай. Палякі, літоўцы, украінцы. Плюс малдаване. Зразумела, расіяне, канешне, недалёка. Але іх паказчыкі не аб'ектыўныя, бо ёсць, напрыклад, мусульманскія рэгіёны, якія амаль не п'юць. І яны ўраўнаважваюць тэрыторыі, якія тупа не свяразеюць. И все хорошо, и все красиво. А бывает и наоборот, что все плохо, и не знаешь, что где найти. Калі казаць канкрэтна пра нашу Беларусь, дык дамінуе ў нас гарэлка ды піва. Ёрш атрымліваецца. Але так было далёка не заўжды. Спаканвечныя напоі нашых продкаў гэта пітны мёд і піва. Радзей брадзіўшы квас. Ён называўся бярозавіца. Наш рэгіён нават на мапах 16 стагоддзя малявалі прыгожа з пчолкамі, вуллямі і мядзведзікамі. Той пітны мёд не ўжывалі штодня, што важна. Гэта напой такі на святы, святочны напой. Яго вытрымлівалі ў бочках. Максы атрымоўвалася 16 градусаў. Піва 2-3 градуса. Каб наваліцца гэтым півам, даросламу мужику трэба было выпіць, атрымліваецца літраў 6-7. У нашых продкаў мелася традыцыйная тара, браціны. Драўляныя такія каўшы, якімі пілі, перадаючы іх з рук у рукі. Пра братэрства ўся гэта гісторыя. Ну, вельмі прыгожа, дарэчы, звычай. Таксама конаўкі, драбнейшыя коўшыкі. Яны ў сем'ях захоўваліся да пачатку 20 стагоддзя. Таксама рытуальная штуковіна, святочная, толькі што пазней з іх ужо пілі гарэлку. На жаль. Вацлаў Ластоўскі ў 1920-х сабраў цэлую музейную калекцыю такога посуду і лічыў гэта нацыянальным брэндам. Выбачай, Вацлаў, мы ўсё прасралі. У эліты алкаголь быў звязаны з дружыннымі традыцыямі. Гэта піццё з рогаў рытонаў, часы готаў і вікінгаў. Пілі з нагоды удалых, напрыклад, паходаў, паляванняў ці, напрыклад, трызна на кургане. Гэта калі разам мужчыны п'юць і слухаюць фронтавыя гісторыі пра герояў і ўсё такое. Уладары ВКЛ, канешне, трымаліся гэтай традыцыі. У іх дадалося яшчэ і імпартнае віно, бо статус, якое цягнулі з Візантыі. Маглі закусваць дзічыны з палявання і яшчэ маглі закусваць фінікамі. Шкляны посуд у асноўным, канешне, імпартны. Кубак Ядзвігі з Новаградка 14 стагоддзя добры прыклад вось гэтых маіх словаў. Але былі князі абстыненты, як, напрыклад, Ягайла. Чалавек жыў, он не ведаў, што он, конечно, жыў па стрит-эйджы, але вось натуральна так ён і існаваў. І нават практыкаваў медытацыю ў лесе. Перажыў сваіх сяброў і ворагаў і нават вітаўта. Статус вітаўта ў дачыненні да Ягайла да гэтага часу гісторыкам невядомы. Там і вораг, і сябра, і родны. Хаця, магчыма, Ягайла тупа баяўся, што яму што-небудзь куды-небудзь падсыпяць. У спецслужбах крыжакоў гэта норм практыкавалася так. Дарэчы, у Беларусі неяк выпускалі гарэлку князь Вітаўт. І атрымоўваецца, людзі адмысловыя і разумныя тлумачаць, што гэта трэш, бо Вітаўт ніякай гарэлкі тупа не ведаў. Што яшчэ цікава, піць піва ў часы сярэднявечча і пазней было бяспечна, лічылася, чым ваду. Нібыта менш шансаў пачапіць якую-небудзь херату. Таму пілі часта, каб наталіць смагу. Тое, што алкаголь абязвожвае арганізм, на той момант брытанскія вучоныя яшчэ нікога не навучылі, і людзі гэтага не ведалі. Галоўная выснова. Фіксуем. До 16 стагоддзя ніякай гарэлкі у нас тут не было. А до 17 стагоддзя праблемы з алкаголем тут у нас таксама не было. Ну што ж, пераходзім да гарэлкі. Ейная гісторыя мега даўняя. Лічыцца, што нібыта за
статус яейнай радзімы спрачаюцца Расія і Польшча. Але ёсць і іншая тэма, што яе вынайшлі арабы недзе ў 1000 годзе. Ёсць яшчэ дадатковая версія, што яна губляецца недзе ў Егіпце 5000 гадоў таму. Егіпцяне шукалі парфум, арабы лек, універсальны лек ад усіх хваробаў. Аква вітае, адсюль нашае слова акавіта, вада жыцця, якая тыпу ратавала нават ад халеры. Так ці інакш, у выніку эксперыментаў вельмі шматлікіх на вельмі разнастайных тэрыторыях атрымалась тая самая гарэлка. Філалагічнае пытанне: гарэлка ці водка? Можна і так, і так. Гарэлка, бо гарэлае віно. У нас усё, што не мёд і піва, да 19 стагоддзя называлі віном. Водка да слова вада. Тыя ж палякі выкарыстоўваюць абодва тэрміны ўжо шмат стагоддзяў і не парыцца. Гожалка і вудка. Першыя перагонныя кубы, самі вось гэтыя сістэмы з трубачкамі усялякімі рознымі трапілі да нас з Кёнігсбергу. Ёсць дастаткова тагачасных гравюраў і можна зразумець, як яно выглядала. Першая згадка гарэлкі на Беларусі 1507 год. У сувязі з тым, што Ваўкавыськ атрымаў магдыбургскае права. І ў горадзе стала дазволена шынкаваць, то бок рабіць гарэлку. Адсюль і прыгожае слова шынок, кабак. То бок 500 гадоў мы разам. Нічога, на жаль, добрага ў гэтым няма. Але гарэлка ў 16 стагоддзі на маргінезе. Стэфан Баторый п'е тракайскае віно. За ім уся шляхта паўтарае. Сяляне надалі п'юць свой мёд і сваё піва. Гарэлку рабіць проста нявыгадна. Глядзіце, які разлік. Для 0,7 той гарэлкі патрэбна 10 кг збожжа. Сам жа алкаголь атрымоўваўся ў 30 градусаў. Не існавала ані культуры, ані карысці. Збожжа было цікавей і больш карысней прадаць у Кёнігсберг ці Рыгу і падняць на гэтым добрыя бабкі. Так працавала эканоміка ВКЛ. Мы былі жытніцай Европы. Хлебны такі край. Пералом адбыўся ў 17 стагоддзі. У Европе пачалі падаць кошты на збожжа. А канчаткова ўсё абвалілася пасля паўночнай вайны. Калі маскалі выйшлі на Балтыку і заваявалі Европы сваім танным збожжам. Па-другое, катастрофа ў нашым краі. Войны з Масквой шматлікі. Татальная дэпрэсія, калі ты бачыш, што вакол робіцца, то тут уже как бы не да віна. Піць пачалі прыблізна ўсе. Шляхта, казакі, мяшчане, сяляне. Дай Бог, żeby ją odnalazł. Падарунак д'ябла нам пакінуў яшчэ і Генрых Валуа. Ён быў у нас такім каралём на паўстаўкі. Толькі 1,5 гады кіраваў і рабіў гэта перад Баторым, Стэфанам Баторыем. Каб спадабацца шляхце, гэты Валуа прыняў генрыхавыя артыкулы. Там было пра прапінацыі. Землеўласнік мог рабіць у сябе алкаголь unlimited і прадаваць яго плотчу ў дзяржаўны скарб сімвалічную суму. І вось калі ў нас атрымалася шмат збожжа, якое трэба было некуды падзець, яно і все стрэліла. Людзі пачалі актыўна шынкаваць. Заможны шляхціч на год мог выпіць 700 літраў піва і 40 літраў гарэлкі. Колькі селянін палічыць цяжка, але сяляне, якія ўжо былі ў прыгоне, мелі абавязак купляць гарэлку ў землеўласніка. Нават калі ты абстынент, не бухаеш, плаці. Табе прынясе эканом пад дом і паставіць гэтую бутэльку, як ставяць бутэлькі малака ў старых амерыканскіх фільмах. Дык што? Узнікае лагічнае пытанне. Ці шляхта спаіла беларускіх сялянаў? Так пісалі, прынамсі, савецкія гісторыкі. Насамрэч, не ўсё зразумела так проста, бо землеўласнік залежаў ад селяніна. Яму было невыгодна, каб той стаў натуральна бичом, выбачайце за лексіку. Але існавалі арандатары. Вось ім насамрэч было насраць. Тыя будавалі ці бралі ў арэнду корчмы і выціскалі з іх кожны грош. Корчмы ў 17-18 стагоддзі сталі часткай нашага ландшафту. Сапраўды сталі паўсюднымі. Моцны алкаголь стаў абавязковым элементам жыцця і нават увайшоў у фальклор. Хлоп добрага роду п'е гарэлку як воду. Чалавек не скаціна, гарэлкі на ваду не мяняе. Чарачка каточак, каціся ў раточак, каб не балеў жываточак. А гаспадарамі корчмаў былі часта габрэі. Шляхціч не мог трымаць карчму. Яны пачалі асацыявацца з працэсам алкагалізацыі насельніцтва. Гэта стала адной з прычынаў антысемітызму ў нашым рэгіёне. Вось і казалі. Жыды некалі жылі ў пекле, але за бутэльку гарэлкі выбраліся адтуль, ды рассяліліся па зямлі. Чалавек мог прапіць усё, што меў на сабе. Таму у шынкара заўсёды меўся пры сабе запас бичоўскага шмоту. Сярмягі, які давалі чалавеку, каб той ішоў кудысьці з гэтай грашмы, але ішоў не голы. Тагачасныя бичы, гэта слова сермяжнікі, выкарыстоўвалася ў дачыненні да іх. Шляхта і сама, трэба зазначыць, добра піла. З'явілася тэма, вядомая ў палякаў і дагэтуль. Культ моцнай галавы. Хто
тупо больш вып'е. Была і элітная, так бы мовіць, гарэлка, імпарт з Рыгі ці Данцыга. Напрыклад, Данцыгер водка. Там мог нават знаходзіцца кавалачак золата ў бутэльцы, тыпу настойная на такім даражэнным метале. Яна могла мець до 70 градусаў. Гандлёвая мера ў шынках і корчма тады называлася гарнец. Это 2,6-3 літры. Гарнец гарэлкі каштаваў прыкладна як гарнец мёду, але ж праз гарэлку ты хутчэй дойдзеш да шаленства, таму зразумела, што гарэлка перамагала. Разам з карчмой яшчэ адным элементам нашага ландшафту стаў бровар, Вінніца. Там працавала ўсё. Пасля вырабу гарэлкі застаецца брага, высокакаларыйны корм для жывёлы. Збольшага гарэлку рабілі з жыта, з дадаваннем таннейшага ячменю, аўса ці нават грэчкі. Але і выхад спірту там быў меншы, калі не жыта. Вось і мучыліся, ці пусціць авёс на коні, ці на гарэлку. Спірт з бульбы ўжо пазнейшая з'ява, і это аж на 19 стагоддзе. Нагадваю, што у нас ёсць відос адмысловы пра бульбу, пра тое, што мы не бульбашы. Калі яшчэ не глядзелі, ласка, паглядзіце, будзем вельмі і вельмі вам удзячны. Маркер Трындзіца сам распаўсюд піцейных установаў. Захаваліся скаргі на імя Радзівіла, каб той абмежаваў колькасць корчмаў у Слуцку, бо людзі прапіваюць натуральна ўсё, пераапранаюцца ў сярмягі і бічуюць. Гарэлку пачалі наліваць на вексель, у крэдыт. Напрыклад, у карэлійскім маёнтку ў 18 стагоддзе больш заможным адпускалі да 10 злотым, бяднейшым да 5. Так людзі траплялі ў пазыкі і скатываліся натуральна на дно. Так ці інакш, у 18 стагоддзе Рэч Паспалітая была чэмпіёнам па п'янстве. І гэта, без сумневу, адзін з важных чыннікаў ейнага заняпаду. Іншая справа, што алкагалізм быў толькі адным з вынікаў войнаў з маскалямі, вынікам дэпрэсіі і крызісу. Урэшце, Рэч Паспалітую як дзяржаву пачалі параўноўваць з карчмой. Заходзіць хто хоча, бухае, ясі і выходзіць, не разлічыўшыся. Самым непетушчым з каралёў Рэчы Паспалітай быў, відаць, Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Больш нібыта па каве і віну. Але было ўжо позна. Яго цвярозасць нам ніяк не дапамагла. Расія – гэта ўжо час казённай гарэлкі, але спачатку захоўвалася права прапінацыі, каб заваяваць лаяльнасць землеўласнікаў, якія на гэтым маглі зарабляць. З часам яно адышло, як і іншая спадчына ВКЛ. Выраб, праўда, толькі павялічваўся. Глядзіце, 1814 год. 6 тысяч жыхароў Гродна выпілі 1 мільён бутэлек гарэлкі. То бок 166,6 кожны. Цікавая лічба і сімвалічная. Край яшчэ шчыльней пакрыўся гарэлачнай інфраструктурай. Чытаем у гістарычным даследаванні «Холад, голад і зараза». Беларускі спірт быў адным з найбольш запатрабаваных экспартных тавараў і разыходзіўся натуральна па ўсёй Европе. З дакументаў вынікае, што ў 1840-60-е гады на прыстанях Пашчары і Нёмані, пачынаючы ад Слоніма, ажно, на караблі грузілася прыкладна 15-25 тысяч вёдраў спірту і гарачага віна. Ад 180 да 300 тысячаў літраў. Такім чынам, спіртное адназначна ўваходзіла ў дзясятку найбольш важных экспартных тавараў. Царскі ўрад прыйшоў да высновы, што грошай яму мала. Таму ад 1849 года пачаўся акцызны збор. Вынік – павышэнне кошту часам у 3 разы. Вытворцамі і прадаўцамі, але не якасці прадукту. Як піша Павел Баброўскі, па секретным дазнанням в гарэлае віно прымешвалі сурік, сандал і куркума. У гарадах было піць даражэй, таму гараджане пабядней пачалі бухаць па-за горадам. Так гарадзенцы хадзілі ў вёскі Солы, Каўбасіна і Гожа, ці вёску з адпаведнай назвай Жыдоўшчына на беразе Нёмана. На ўсход ад Гродна была такая карчма «Сакрэт». Гарадзенцы туды ішлі натоўпамі. Сімвалічна, што там зараз знаходзяцца гарадскія могілкі. Ну і тады ж з'явілася гарэлачная кантрабанда. На захад ад Гродна пачыналася каралеўства польскае. Там гарэлка танней. Туды хадзілі і ездзілі бухаць. То бок у 1990-е палякі ездзілі па нашу танную водку і спірт, а тады наадварот. Яшчэ, канешне, важна разумець, у нас на нашай тэрыторыі сталі расійскія войскі, велізарныя агромістыя гарнізоны. І гэтыя людзі крэпка бухалі. Вось, напрыклад, Берасці. У 1956 годзе у горад было завезена амаль 20 тысяч вёдраў хлебнага віна. Важна зазначыць, насельніцтва горада на той момант 22 тысячы чалавек. Па вядру атрымліваецца на чалавеке, улічваючы і немаўлят, і старых. Але, зразумела, это все спажываў аграменны гарнізон. Таму яно такая статыстыка і атрымлівалася. У галодны 1945 год яўрэйская супольнасць гарадзеншчыны звярталася з лістом да расійскіх чыноўнікаў. Как же каждое сословие без водки обойтись может?
А чтобы удержать всех жителей от совершенного голода, то цену на водку нужно возвысить, дабы менее он и купить. Сэнс был такі, каб бульбу пустить на ежу, а не на бухло. Але не, российская улада зарабляла свой бабос и не хотела ничего губляць. Таму маем статистику по той же самой Гродзенской губернии. 1845 год. 68 655 жыхароў и 755 питейных установаў. То бок, одна на 91 особу, уключна зноў ж таки з малымі і старымі. Вось нібыта голад, а побач рэкі і вёдры гарэлкі. Урэшце, пад канец 19 стагоддзя была уведзеная дзяржаўная манаполія на гарэлку. Што важна, казённая гарэлка ў дужках – гэта такі спірт-рэктыфікат, які рабіўся ў рэктыфікацыйнай калоніі, не праходзячы праз змеявік. Падчас такой тэхналогіі адыходзяць усе фракцыі, якія робяць умоўны самагон самагонам, альбо віскі, альбо джынам. Атрымліваецца такі чысцюткі 92-96 градусаў спірт. Той спірт пасля разбаўляўся вадой і атрымліваўся нібыта гатовы прадукт. То бок водка ў сучасным ейным разуменні – 40 ці 50 градусаў. Цікава, што пад канец 19 стагоддзя селянін усё ж пачаў цверазець пасля адмены ўжо прыгоннага права. То бок, па меры таго, як чалавек адчуваў сябе гаспадаром на сваёй жа зямлі і браў лёс у свае рукі, якасць ягонага жыцця ўжо залежала менавіта ад яго самого. То бок, вельмі просты дэвіз, мотто, кажуць палякі. Зарабляеш – не бухаеш. Тады ж пачалі з'яўляцца таварыствы цвярозасці, калі сяляне, вёскі неяк дамаўляліся не бухаць. Але пасля здарыўся новы пералом. Атрымалася так, што ў грамадзянскую вайну гарэлка стала яшчэ і крэпкай валютай на фоне абясцэньвання папяровых грошаў. Ну і вось тут нарадзіўся Савецкі Саюз. Усё танна, і гарэлка, і чалавечае жыццё. Раней дзяржава ўводзіла там розныя акцызы, а зараз тупа стала поўным манапалістам. І ў плане вытворчасці, і ў плане продажу і распаўсюда. А самагончык, атрымліваецца, адмыслова стаў злейшым ейным ворагам. Узнікае пытанне, чаму? Ну, не таму, што так саветы тапілі за ЗОЖ, а таму, што гэты самагончык мог забраць ейны прыбытак сабе, дзяржавы прыбытак. Без каких-нибудь особенных затрат создан этот самогонный аппарат. А приносит он, друзья, доход, между прочим, круглый год. Сталін, у адрозненне ад цара, не мог браць пазыкаў у брытанскіх, напрыклад, банкаў, таму грошы трэба было знайсці недзе ўнутры краіны. Продаж алкаголю насельніцтву мега выгадны. Камічна, што Ленін і Троцкі шмат пісалі, як царскі ўрад спойвае імперію, але іхная ўлада ўзялася за тое ж самае, толькі яшчэ з большым размахам. Ленін і Троцкі за алкагалізмам не былі заўважаны, а вось прыблізна больш-менш усе астатнія кіраўнікі СССР бухалі, некаторыя бухалі па-чорнаму. Дзічына, якую арганізоўваў сам Сталін, на сваіх папойках на дачы стала, легендай. Дарэчы, цікава, што сам ён піў віно, але іншых, кажуць, прымушаў да гарэлкі ці да віна, але ў дзічэзных проста аб'ёмах. А як жа барацьба з п'янствам, розныя там кампаніі адпаведныя? Тут справа была ў бяспецы на вытворчасці, выключна, бо зашмат было адарваных рук і ног. Бухаць на працы нельга, а далей, па-за межамі установы, на якой ты працуеш, калі ласачка. У 1939 годзе уся гэтая радасць, так бы мовіць, у дужках, зразумела, прыйшла ў заходнюю Беларусь, дзе была, яшчэ захоўвалася іншая культура спажывання. Там народ меў зямлю, працаваў на сябе. То бок часу бухаць тупа не меў. Беларускі пісьменнік з Падляшша Алексей Карпюк, сам на той момант камуніст, такім чынам апісваў вызваліцеляў у нарысе «Новая ўлада зблізку». Землякі мае выпівалі на каляды, Вялікдзень, Сёмуху і Новы год. Выпівалі яшчэ на хрэзьбінах ды вяселлях і пілі толькі кілішкамі. Хутчэй можна было спадкаваць іншапланецяніна ў жніво, сенакос, чым каго пад чаркай. Прыезджыя, камуністы з усходу маецца на ўвазе, напоўнілі адразу крамы скрынямі з таннай гарэлкай, прывезлі звычку піць шклянкамі, ды ў любы дзень, як у кожную пару году, а за сталом у такім выпадках гучаў мат-перамат, ад якога вушы вянулі. Сам Карпюк не піў усё жыццё, чым выклікаў за сябе недавер, нават сярод, так бы мовіць, сваіх камуністаў. А далей савецка-германская вайна. Тысячы і тысячы беларусаў прайшлі праз чырвоную армію. Часта вярталіся адтуль натуральна алкаголікамі. Не таму, што наглядзеліся кашмару, але гэта, зразумела, важна, істотна, ПТСР суперсур'ёзная праблема. І вось тыя фронтавыя 100 грам ужо пасля вайны працягвалі забіваць нашых землякоў, якім пашчасціла тую самую вайну жудасную перажыць. Цікава, што ў гады вайны савецкія заводы, гарэлачныя, працягвалі працаваць на поўную моц і пастаўлялі бухло на фронт. У жаўнера магло не хапаць амуніцыі, але павінна было хапаць гарэлкі і спірту.
спірту. Немцы нават бомбілі гэтыя заводы як стратэгічныя аб'екты. Напрыклад, маскоўскі завод «Крыстал», дзе рабілі водку сталічную. Але прамысловасць у выніку выстаяла. Хрушчоў пісаў ва ў сваіх успамінах, што праблем алкагалізму ў СССР ставала ўсё больш відавочнай. Але Сталіну пра гэта ніхто не казаў. Ведалі, што ён такое не хоча чуць. Ну і рэшце грамадзянін, які думае пра дагон, не будзе там разважаць пра бунт ці нават думаць пра бунт супраць сістэмы. Усё вельмі зручна. То бок бухой грамадзянін, зручны грамадзянін. Можна жыць далей. То бок бухло как бы стало нормой. Не забываем, что добра прикладывались и Янка Купала, и Якуб Колас, и Владимир Семенович Караткевич. Не піў Максим Танк, напрыклад. Дык гэта усе ведалі, бо дзіва дзіўнае. То бок, калі ты не п'еш, гэта нібыта адхіленне ад норм. Найбольшы пік алкагалізацыі здарыўся пры Брежневе. Прычым лічбы продажаў дзяржаўная таямніца. Андропаў кампанія цвярозасці, бо той шчыра спрабаваў уратаваць СССР. Але пасля яго здарыўся Чарненка. Ну, той, кажуць, быў алкаголікам. Ну і пасля ўжо Гарбачоў, сімвал яго часу, гэта агромістыя чэргі за гарэлкай і бойкі ў тых чэргах. Антыалкагольная кампанія і дэфіцыт, адпаведна, алкаголю ўжо пры Гарбачове, як не дзіўна, сталі адным з зацвікоў у труну СССР. Бо лічылася, што народ уже як наркаман, ён не можа не піць. Таму гэта адзін з фактараў краху імперыі зла. Ну, разам з дэфіцытам падзення коштаў на нафту і эканамічным крызісам. Але ў дадатак паўстаў новы чэлендж – дэнатураты. На фоне адсутнасці алкаголя людзі пачалі піць усялякае рознае. Вось. А наша ўласная беларуская алкагольная галгофа прырасла яшчэ і такім важным феноменам, як пладова-выгадныя віны, ну, то бок чарніла. І культурны феномен таксама ёсць у гэтых чарнілаў, гэта іх назвы: крыжачок, Афрадыта, Венера, летні вечар, вальс. Напішыце, каласка, ў каментарах, калі памятаеце ўсю гэтую дзічыну. Да чаго ўсё гэта? Наша гісторыя сведчыць, што так, мы маем 500 год знаёмства з моцным алкаголем і 400 амаль што год п'янствам. Але гэта вынік дэпрэсухі і патрасенняў, лагічны вынік. Плюс нашы продкі, у адрозненне ад нас, не былі знаёмы з медыцынскімі даследаваннямі, што да чаго прыводзіць. Яны так і жылі. У кожны момант, калі чалавек атрымліваў перспектыву і браў лёс у свае рукі, калі ягоная якасць жыцця залежала ад яго самого, калі ён меў прыватную ўласнасць, зямлю, грошы, беларус адразу ж цвёразеў. Зарабляеш, не бухаеш. Яно працуе. Гэта догма. А калі вось ніякай перспектывы не было, ты працуеш, не працуеш, а вынік той же самы, калі не можаш планаваць завтрашні дзень, тады беларус пачынаў бухаць. Каб працверазець, жыццё павінна займець сэнс. Мы маем самі кіраваць сваім лёсам. Тады і гэтая праблема будзе вырашана. Ну, хацелось бы верыць у гэта ўсё. Можа, яно гучыць пафасна, але на сённяшні момант пытанне цвярозасці тупа палітычнае. Хаця, канешне, вы можете напісаць свае думкі і меркаванні на гэтую тэму ў каментарах. Заахвочваю вас да гэтага, калі вам, безумоўна, бяспечна. Ну і нагадваю, што мы канал «Загляне сонца». Калі хочаце дапамагчы капейчыны і стаць спонсорам нашага канала, усе адпаведныя дадзеныя ёсць у апісанні гэтага відоса. Дзякую вам за прагляд, дзякую вам за донат і давайце беларусець разам.